Часам так моцна хочацца адной рэчы мець побач маму, якая можа цябе вытрымаць, не павучыць жыццю, не даць 10 парад і не пачаць трывожыцца ў адказ, а проста вытрымаць твае слёзы, твой боль ці тваю стомленасць, быць як бяспечная гавань. Але што рабіць, калі ў рэальнай мамы няма на гэта рэсурсу? Калі замест прыняцця ты атрымліваеш асуджэнне, параду ці чужую трывогу? Першае, дазволіць сабе аплакаць гэтую недастачу. А другое, задаць сабе пытанне: а як я магу зараз стаць гэтым дарослым для сябе? Ты не можаш перарабіць іншага чалавека, але ты можаш навучыцца не пакідаць сабе там, дзе іншыя не вытрымалі.